вечір, сябри. Привітання, дівчинки і хлопчики. Усім салют. Слухайте, сябри, мне крыху сёння трэба попрацаваць. Вы справіцеся без мяне, а? Справимся. Працуй собі. Добра, вялікі дзякуй. Так, я хутенька спраўлюся, калі мне ніхто не будзе перашкаджаць. Дамовіліся? Так, ад Мінска да Лагойска 47 кіламетраў, ад Лагойска да Лепеля 115, разам атрымліваецца 162. А што ён робіць? Не паспеў маршрут по Беларусі скласці. Заўтра у яго з сябрамі турпаездка. Вось увесь вечар і стараецца. Зразумела. А мы з тобой чым займацца будзем? Не ведаю. Можа і нам што-небудзь падлічыць? Напрыклад, кубікі. Не, ну, лепей давай спаборнічаць. У чым? Ну, хто вышэй скочыць? Пачынаем на лік 3. Раз, два. Не. Што? Я сёння наскакаўся, не хачу болей. Ну тады, хто хутчэй бегае на лік 3? Раз, два. Не. Што зноў не так? І набегаўся я таксама сёння. Ну тады не ведаю. Будем просто сядзець і мух лічыць. На што іх лічыць? Да таго ж у нас тут і няма ніякіх мух. Цёма, гэта выраз такі. Калі не ведаеш, чым заняцца, кажуць, мух лічыць. Зразумела. Але ў мяне ёсць і іншая прапанова. Якая? Давай спаборнічаць на адным месцы. А як гэта? А хто грамчэй, засмяецца. Засмяецца? А што? Класна, давай. Тады раз, два, тры. Цішэй, што вы такое робіце? Так, не зразумеў, а дзе мае старонкі? Я знішчыў старонку? Я перамог. Я перамог. Няправда. Да цішэй вы, калі ласка, ну што вы робіце? Я з-за вас не туды націснуў, і глядзіце, няма маіх старонак і запісаў. І цяпер трэба ўсё пералічваць нанова. Так, ад Мінска да Лагойска 47 кіламетраў, ад Лагойска да Лепеля 115. А я ўсё роўна грамчэй смяяўся. Не, у мяне аж в вушах зазвенела. А ў мяне загуло. Ну чаму ты спрачаешся, Топа? Я ж цудоўна чуў, што я мацней за цябе смяяўся. А я чуў, што гэта я цябе перасмяяў. Ну, а хто ж тады сапраўды перамог? А як праверыць? Няхай Нестар вырашыць, хто грамчэй. Зараз яшчэ раз, як засмяемся. Сварыцца будзе, што перашкаджае. Ой, пасварыцца і спыніцца. Давай. Раз, два, тры. Ты што ж такое, вы спецыяльна, так? Нестар, а хто з нас грамчэй смяяўся? Зноў нанова пералічваць. Ну, кінь ты гэтыя падлікі. Наша справа куды важнейшая. Ах так, значыць, вашы ха-ха важнейшыя. А калі мы з сябрамі са шляху збочым і заблукаем, добра будзе? Ну, Нестар, просто скажы, хто з нас грамчэй смяяўся, і можаш лічыць ажно хоць да раніцы. Скажы. Да раніцы. Мне яшчэ перад доўгай дарогай і адпачыць трэба. Дык для гэтага яшчэ ўся ноч наперадзе. Вось рассудзі нас, і мы адчэпімся. Эх вы, зусім у вас павагі да сябра няма. Чаму? Ну, калі вы самі не разумееце, то і я вам не скажу. А хто быў грамчэй, скажаш? Ні завошта. Вы ад мяне болей і паўслоўца не пачуеце. Ну вось, пакрыўдзіўся. Ведаеш, Топа, мы сапраўды паводзілі сябе нядобра. У Нестара важная справа, мы са сваімі хіханькамі ды хаханькамі. Ну так, няёмка атрымалася. Цёма, мы выправімся. Мы яму паведамленне напішам. Якое? А вось якое. Ад каго? Топа Цёма. Так, даражэнькі Нестар, выбачай нас, калі ласка, мы болей так не будзем, а будзем маўчаць і табе не перашкаджаць. Ну вось, іншая справа, малайцы. Так, адказваем. Ён адказаў. Што? Чытай. Добра. Прабачаю. Галоўнае, вы зразумелі, што трэба паважаць працу іншых. Ён прабачыў нам. Ура! Нестар, мы паважаем. Цішэй ты, ізноў. Забыўся. Маўчу.
Ходім, чулепей. Не сюди, у другий бок ходім. Да тиши ти. Сам тишей. Давай лепі просто тихенько посядем на месте и мультик поглядим. Давай, сябры, вы долучайтеся. Только не турбуем Нестора. Мультфильм. Теперь тихенько развітаемся з глядачами. Ага. Не трэба ўжо ціхенька, я скончыў працу. Значить, можна і на повний голос? Можна? Ура! Дзякуй вам вялікі за павагу і за сяброўства. Калі ласка, да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайте, сябры! І цікавых прыгод у снах. Дабранач! Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.